Лідар аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалай Казлоў супраць яго распачалі крымінальную справу за разгалошванне звестак дазнання. 20 гадзіна 10 сакавіка. Віталь Бабін, студыя Белсат, вашай увазе. Вітаю і запрашаю на выданне ў жывым эфіры. Это был не суд, это была расправа над нашими детьми. Наши дети откликнулись на то, что увидели, на весь тот беспредел, который творился. Мы запросили расследование для поиска и блокировки этих средств, чтобы ограничить доступ режима к финансам. Доклад спецслужбы об депрофессионализации и деградации. Власть не даст никому ничего сказать. Их преследуют, потому что они освещают такие очень острые темы, которые не угодны нашему правительству. А на пачатак перанесемся ў Швейцарыю. Там завершаецца афіцыйны візіт Святланы Ціханаўскай, за якім сачыла наша журналістка Тацяна Рэут. Прывітанне, Тацяна, бачу, што на лётнішчы знаходзішся. Калі ласка, табе слова, ўсе апошнія падрабязнасці гэтага візіту. Вітаю, Віталь. Сапраўды, мы знаходзімся ў жэнеўскім аэрапорце. Мы правялі са Святланай Ціханаўскай амаль 4 дні. Сёння ейны візіт у Швейцарыю завяршаецца. Яна вылеціць з гэтага аэрапорту літаральна праз некалькі гадзінаў у Літву. Мы размаўлялі, падсумоўвалі гэты візіт сёння з ейным штабам і, уласна, са Святланай Ціханаўскай таксама. І тут не цэлы шэраг вельмі важных вынікаў. Па-першае, вялася праца з прадстаўнікамі ААН і з місіямі розных краінаў у ААН па новай рэзалюцыі па Беларусі. І гэтая праца вялася ў тым ліку з краінамі, якія раней не надавалі такой увагі Беларусі. Гэта штаб Ціханаўскай бачыць як вельмі добры вынік сваёй працы. Таксама сустрэчы вяліся з міжнароднымі арганізацыямі працы, арганізацыямі прафсаюзаў. І гэта вельмі важна, таму што абмяркоўваліся моманты страйкавых камітэтаў, праблемы і рэпрэсіі, якія ў дачыненні камітэтаў вядуцца цяпер у Беларусі. Гэта практычны вынік гэтай працы таксама. Вядома, што ўвага ўсе гэтыя 4 дні была скіраваная таксама на тэму, якую вельмі абмяркоўваюць цяпер у Беларусі. Гэта фінансы Лукашэнкі, магчымасць грошай на швейцарскіх рахунках тут у Швейцарыі. І па меркаванні штабу Ціханаўскай і самой Ціханаўскай магчыма, што частка грошай Лукашэнка тут, а частка грошай на Блізкім Усходзе. Між тым, парламент Швейцарыі, з якім Ціханаўская сустракалася падчас візіту ў Берн, учора даў зразумець Ціханаўскай, што гэтыя грошы, калі былі раней, то, магчыма, 2-3 месяцы таму былі выведзеныя з краіны. Таму што Швейцарыя дала ясна зразумець, якое яе стаўленне да рэпрэсіяў у Беларусі. Санкцыі Швейцарыі былі ўведзены ўслед за еўрапейскім звязам. Таксама важны момант, акрамя розных сустрэчаў на высокім узроўні, розных палітычных сустрэчаў, адбылася і іншая вельмі важная сустрэча, таксама палітычная, але таксама вельмі інтымная. Гэта сустрэча з сям'ёй Наталі Хершы, палізняволенай грамадзянкі Беларусі і Швейцарыі. Мы былі сведкамі гэтай сустрэчы, мы бачылі, як яны сустракаліся, але сустрэча праходзіла ў закрытым рэжыме. І паводле Святланы Ціханаўскай яна была вельмі важная, яна разумее вельмі, пра што праходзіць партнёр Наталі Хершы, ейная дачка, таму што муж Святланы Ціханаўскай таксама ў заключэнні доўгія месяцы. Святлана Ціханаўская спадзяецца, што швейцарскі ўрад, швейцарскія ўлады, швейцарскі парламент таксама ў гэтым пытанні дапаможа. Я папраўлюся, што ўрад Швейцарыі акурат увогуле не ўдзельнічаў у гэтай сустрэчы, яны захоўваюць тут нейтралітэт. І яшчэ адзін момант, такі больш нефармальны, магчыма, эмацыйны, які хацелася пазначыць, які мы назіралі
падчас гэтай сустрэчы ўсе 4 дні. Гэта тое, як Святлану Ціхановскую вітаюць беларусы тут у Швейцарыі, ёй дарылі кветкі, з ёй заўсёды хацелі сустрэцца, нават калі сустрэча з дыяспорай не была запланаваная, яна знаходзіла час паразмаўляць з гэтымі людзьмі, і гэта быў вельмі цікавы такі больш асабісты момант. Тацяна, яшчэ от такое пытанне, напэўна, апошнім месяцам ты так ці інакш праглядала швейцарскую прэсу. Як часта там узгадывалася Беларусі, калі узгадывалася, у якім ключы гэта інфармацыя падавалася швейцарцам? Ты ведаеш, традыцыйна ёсць усплёскі навінаў падчас больш актыўных фазаў пратэсту. Вельмі много было навінаў улетку, увосень. І трэба значыць, што падчас гэтага візіту усе ключавыя медыі Швейцарыі правялі інтэрв'ю са Святланай Ціхановскай. Размаўляюць таксама і пра магчымыя грошы Лукашэнкі ў Швейцарыі, але размаўляюць агулам пра рэпрэсіі, пра тое, што Швейцарыя можа зрабіць. Але відавочна, як часта здараецца, усё ж такі Беларусь гэта не цэнтральная тэма, яна дзесьці на перыферыі, і звяртаюць да яе вельмі часта ў кантэксце навінаў аб Расіі і аб тым, як сітуацыя ў Беларусі ўплывае на стасункі, на становішча з Расіяй. Дзякуй вялікі за гэты расповед. Тацяна Рэут, наша журналістка наўпрост з Жэневы, была з намі на відэасувязі. Адмыслова для Белсату Святлана Ціхановская дала адказы на шэраг пытанняў Тацяне Рэут пра вынікі свайго візіту ў Швейцарыю, ды не толькі, і вашай увазе ўжо зараз. Самой главной целью этого визита это была встреча с разными делегациями, представителями ООН, Совета по правам человека, чтобы рассказать последнюю информацию, последние данные по Беларуси, рассказать о уровне насилия в стране, о том, что люди находятся под постоянными репрессиями, нет свободы слова, журналистов сажают, врачи сажают и не дают белорусам права выбора. И самый главный вопрос, который мы поставили перед ООН, это создание специального механизма для расследования всех пыток на территории Беларуси и создания органа по расследованию вот этого уровня насилия по Беларуси. И через неделю будет вынесена резолюция по Беларуси. И это очень хорошо, что Беларусь обсуждается на таком высоком уровне. И вот этот механизм, мы настаиваем на том, чтобы этот механизм обладал самым широким мандатом, чтобы на территорию Республики Беларусь пустили специальных докладчиков, открыли офис высокого комиссара, да, для расследования преступлений, и чтобы спецдокладчики могли воочию убедиться, поговорить с семьями политзаключенных, возможно, посетить тюрьмы, увидеть условия содержания заключенных. И мы разговаривали еще раз с представителями и говорили о необходимости поддержать данный механизм, а также оказать финансовую поддержку, чтобы этот механизм был не номинальным, а именно работал. Акрамя гэтага, зараз увага беларусаў вельмі прыцягнута да пытання грошаў Лукашэнкі. Магчыма, вы ведаеце, што акурат падчас вашага візіту выйшаў новы фільм вядомага блогера Нехты, і ўжо 2 мільёны чалавек паглядзелі гэты фільм, і вы таксама абмяркоўвалі у парламенце Швейцарыі пытання магчымых сродкаў Лукашэнкі. Мы задавалі вам гэтае пытанне перад сустрэчай. Ці ёсць нейкія вынікі, што яны паабяцалі вам? Значит, все мы понимаем, что у Лукашенко и его пособников есть активы, есть денежные средства, и поэтому мы запросили расследование для поиска и блокировки этих средств, чтобы ограничить доступ режима к финансам, потому что мы понимаем, что эти финансы все идут на насилие, на оружие, на репрессии. Нас уверили в том, что нам всячески помогут с этим вопросом. З днём хвілінку хацела вярнуцца ў Беларусь. Магчыма, вы чулі, што ў гэтыя дні Лукашенка і Терцель, яны казалі пра тое, што рыхтуюцца, маўляў, нейкія правакацыі да дня волі, знайшлі дзесьці тротыл, плацит.
Ну, калі Лукашенко сказаў, то значыць трэба знайсці і знайшлі. Што вы думаеце наконт гэтых заяваў, навошта гэта робіцца, хаця робіцца не ўпершыню? Ну, это делается для того, чтобы запугать людей. Это обычная практика режима. Но я говорила всегда, что я верю в мирные протесты. Я верю, что самый гуманный способ решить политический, гуманитарный кризис в Беларуси – это диалог. Диалог с белорусским обществом. Поэтому я настаиваю на этом самовидении и хотела бы, чтобы и со стороны режима они всячески избегали всякого рода провокаций. Дякую вялікі. Яшчэ ёсць інфармацыя аб тым, што шмат якіх журналістаў, у тым ліку незалежнага блогера Матульку, аб'явілі ў вышук. Як вы, ці сочыце вы за гэтымі падзеямі, што думаеце на гэтай конце? Рэпрэсіі працягваюцца? Ну, меня саму объявили в розыск, и вот я читала, да, что Матулька объявили в розыск. Но на самом деле это, опять же, мы возвращаемся к тому, что это метод запугивания людей. Понятно, что нет вины людей, которых ищут, да, для привлечения к негуманному, скажем так, суду. Но все равно мы продолжаем делать свою работу. Мы продолжаем настаивать на организации переговоров режима и белорусского общества. Это, еще раз, самый цивилизованный выход из сложившейся ситуации в Беларуси. Швейцарыя – гэта апошняя краіна падчас гэтага доўгага візіту. Вы былі ў Партугаліі, таксама ў Фінляндыі. Што я заўважыла, калі мы былі з вамі ў гэтыя дні, што былі таксама моманты на такія больш прыватныя сустрэчы ці больш, скажем так, душэвныя сустрэчы з мясцовымі беларусамі. Асабліва ўчора ў Берне было, ну, усе бачылі, весь інтэрнэт ужо бачыў, што вы знаходзіце час паразмаўляць са звычайнымі беларускамі. Як вы ўспрымаеце гэтыя моманты, што яны азначаюць для вас? На самом деле мне всегда очень радостно встречаться с белорусскими диаспорами в разных странах, потому что я физически ощущаю ту поддержку, которую мне выказывают белорусы. И белорусы понимают, что я здесь представляю большинство белорусского народа, и через меня они общаются с людьми в стране. И меня это очень воодушевляет. Я всегда рада пообщаться. Мы в Женеве встречались с белорусской диаспорой. Вчера было несколько человек, и вот у меня было всего лишь минут 40 свободных, и я провела это время с ними, и это меня очень воодушевляет. Яшчэ одной важной сустрэчай, такой таксама больш асабістай, была сустрэча са сваякамі Наталі Хершы, якая зараз палітзняволеная ў Беларусі, і аб'явіла галадоўку яшчэ адну. Нам удалося размаўляць з партнерам пасля сустрэчы. Ён, конечно, гэтыя 6 месяцаў для іх былі вельмі складаныя. Як вы можете ацаніць гэтую сустрэчу? Это была очень чувственная встреча, потому что я очень хорошо их понимаю. У меня у самой муж уже 9 месяцев сидит, и, конечно, нам хочется, чтобы все быстрее вышли на свободу. И поэтому мы на каждой встрече с любыми представителями Швейцарии говорили об этом случае. Они знают о Наталье, и мы призываем дипломатов, которые находятся на территории Беларуси, следить за этим и участвовать в процессах и всячески оказывать содействие по освобождению не только Натальи, но и всех политзаключенных. Дякую, Святлана. Цяпер мы вяртаемся ў Беларусь, дакладней у горад Берасце. У дарослых мужчынаў на вачах наварочваліся слёзы, калі яны дазнаваліся пра крымінальныя прысуды іхным сынам тэрмінам на некалькі гадоў калоній. Так, Берасцейскі абласны суд адправіў сёння ў турму дзясятак юных хлапцоў, якіх вінавацілі толькі за тое, што яны паводле ўлады выйшлі на вуліцу непатрэбны тэрмін, непатрэбны раён. Схема традыцыйная. Прокурор запытвае тэрмін, суддзя, не раздумваючы фактычна, называе прысуд выракі ад 3,5 до 4,5 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму, асуджаныя і двое непаўнагадовых па 3 гады выхаваўчай калоніі. Сын будет судиться в 4-й десятке. Это, сейчас 1-я десятка закончилась, сегодня был приговор. Мы пришли посмотреть, какие приговоры несовершеннолетним.
И сегодня вот увидели, что приговор оставили без изменения. Мальчишки 16-17 лет ушли на зону. Ну, наш сын единственный несовершеннолетний, который в Бресте по этой статье сидит в СИЗО все это время. Из-за того, что он не идет на сотрудничество, из-за того, что он никого не сдает, они его держат. И из-за этого его отчислили из университета. Ну, короче, и мы ожидаем суда. Моего сына Мигно Илью Анатольевича осудили по статье «Массовые беспорядки». Это был не суд, это была расправа над нашими детьми. Наши дети вышли защитить свои требования, а именно Александр Григорьевич проиграл выборы. Они ничего не предпринимали, пока сотрудники милиции сами не скомпрометировали их на реальные действия. С 10 марта войдет в историю как расправа над участниками, над молодежью, которым дали нереальные срока. Прокурор запросил, судья даже не раздумывая сдал эти сроки. Невиновным детям мы за наших детей просто так не отдадим. Это были словы бацькоў асуджаных хлопцаў берасцейскіх нового гаспадарства. На сувязі грамадскі актывіст, які прысутнічаў на гэтым паседжанні. Андрэй Шарэнда, вітаю вас. Вітаю. Спадар Андрэй, які ўражанні ад сённяшняга суда, ці дакладней судзілішча, як вось акрэсліў адзін з бацькоў? Ну, сапраўды, іншого терміну, як судилище, нельга знайсці для того, що відбувалося. Ну, по-перше, сам суд – це здзек. Это здзек, по-перше, над тими, хто прийшли підтримати людей, бо на всіх цих посідженнях вибиралася вельми малая зала, де зміщалося максимум 20 чоловік. А при тим, що підсудних було, уже підсудних було 10 чоловік, за їх було ще 10 адвокатів, то ж фактично на цей присуд могли потрапити тільки близкие, навіть не всі могли потрапити. До того, що нормально судити наша держава не зможе. Спеціально робить некие дробные подлянки, как більшість людей заставалося в коридори. Ну так отрималося, що в залу потрапило каля 20 чоловік, і ще чоловік 30 просто заставалося чекати в коридорах. Причому серед них були родні, серед них були журналісти, які так і не змогли там, як має бути, освітлити процес. Спадар Андрэй, ведаю, што пацярпелыя, так званыя пацярпелыя міліцыянты знаходзіліся ў асобным пакоі падчас гэтага працэсу і давалі паказанні са змененымі галасамі. Ці нейкім чынам гэта неяк тлумачылася на судзе? Чаму менавіта так было зроблена? До речі, практика так. Перші супрацоўнікі міліцыі, які непасрэдна пацярпелі, нібыта пацярпелі пры гэтых падзеях, вони давалі справді в нейкій залі, суседній. Хоча не зрозуміло було, в якій залі вони знаходилися, бо сувязь була вельми кепська. Ну, зрозуміло, що гэта справа резонансная, хоч міліція каже, що вони перемогли, що все добре, але насамрэч вони бояться, бо їх сапраўды меншасць. Вони розуміють, що вони не праві, вони розуміють, що вина тих людей, які зараз потрапили за крати, не доказана. Глядзіце, дастаткова цікава ў гэтым сэнсе, што Берасцейшчына лідаруе вось па палітычна матываваным крымінальным справам. Згадаць тую справу Геннадзя Шутава, калі ягоны сябра, сведка ягонага забойства Александра Кардзюкова атрымаў 10 гадоў зняволення. Таксама досыць жорсткія прысуды па справе Карагоду 13 верасня. З чым вы, спадар Андрэй, гэта звязваеце? Чаму менавіта на Берасцейшчыне вось такія жорсткія прысуды, як нідзе па Беларусі? Ну, по-перше, Берасці была надзвычай актыўная, она апошнія 3 гады актыўная ў гарадскіх пратэстах. Згадаць хоць бы акцыі супраць будаўніцтва акумулятарнага завода. Все пачалося з збору подпісаў, калі тысячы людей выходзілі на пікеты па збору подпісаў. Сама сустрэча з Ціхановскай была больш масавай у Берасці. Берасці заўсёды лічыўся нейкім форпостам дэмакратыі ў краіне. І таму, што падзеі, якія адбываліся ў Берасці і ў Пінску, вони добра паказалі, што людзі, палішукі, яны гатовы абараняць свой выбар і гатовы стаяць да канца. Ну, а што тычыцца палітычнага пераследу, тое, што мы бачым зараз у судах, а тое, што мы бачым у праваабаронцах,
их справаздачах это толькі вершыня айсберга. Насамрэч зняволеных па Брэсцкай вобласці нашмат больш. По той же справе про массовые заколоты 9-10 жніўня ўжо праходзіць мінімум 70 чалавек. По справе вот этой вядомай па вадамётнай справе праходзіць таксама каля сотні, ўжо вядомыя каля сотні чалавек. Потому что это толькі вершыня айсберга, насамрэч затрыманых, тых, хто знаходзіцца пад хатнімі арыштамі, пад падпіскамі нашмат больш. І суды толькі пачынаюцца, іх будзе таких паседжанняў, як было сёння, будзе яшчэ дзесяткі. Спадар Андрэй, вось гэтыя рэпрэсіі закранулі вашу сям'ю. Ваша жонка Паліна Шарэнда-Панасюк знаходзіцца пад крымінальным пераследам. Наколькі я ведаю, апошняя навіна, якая была у СМІ, гэта тое, што яе скіравалі ў псіхіятрычны цэнтр навінкі. Распавядзіце, калі ласка, якія апошнія навіны, што зараз вядома пра Паліну? Ну, што вядома, вся гэтая, як кажуць, мерапрыемства па накіраванню на экспертызу навінкі, гэта проста частка псіхалагічнага ціска. Паліна не ідзе ні на якай супрацоўніцтва са следчымі, увогуле не прызнае следчых, не прызнае гэтая ўлада, якая над ёй пануе. І за гэта, як помста, яны накіравалі яе на эту экспертызу. Тут важна нават не тое, што колькі направлена экспертыза, то і нават з таго, што пачалося гэта накіраванне, што она этап туды, просты этап з Берасці ў Менск доўжыўся 9 сутак. Уже гэты час она паспела змяніць мінімум 3 сеза. Потому что это таксама свой такой псіхалагічны ціск, і врэшце-рэшт толькі пасля 9 сутак этапа яна даехала туды да экспертызы навінкі і знаходзіцца там. І па апошнім дадзеным она будзе там знаходзіцца мінімум 3 тыдні. То есть там з ёй туды ліставаць нельга, інфармацыя туды, я так разумею, цяжка даходзіць, то таксама такі псіхалагічны ціск, нібыта пра сябе ўсе забыліся і ніхто не памятае. Але, я ведаю характар Паліну так проста не зламаць, і все на переадолее і выйдзе з гэтай сітуацыі пераможца. Спадар Андрэй, вось фактычна это такая псіхіятрычная медыцына, карная псіхіятрычная медыцына, можна сказаць, калі вяртаемся ў савецкія часы ў адносінах да вашай жонкі, а скіравалі яе таксама варта нагадаць нашым гледачам, наколькі мы памятаем з-за таго, што спадарня Паліна адмовілася даваць якія-кольвек сведчанні супраць сябе, увогуле супрацоўнічаць са следчымі, якіх не прызнае легітымнымі, правильно? Так. Я про гэта толькі што сказаў. Так, она цалкам не прызнае следства, цалкам не прызнае следчыў. А следчым, ўсё ж таки справа цалкам высвіснутая з пальца, там трэба нешта ўсё ж таки запісаць гэтую справу. І вырашылі хоць нейкую паперу ад яе дастаць выніка гэтай экспертызы. Тут, я так разумею, што мне ўжо насамрэч на эту экспертызу ўжо скіроўвалі шмат каго з актывістаў, я наколькі даведаўся, самой экспертызе нічога страшного няма. На шчасце, медыкі у навінках працуюць медыкі, яны ўжо не так ахвотна падпарадкоўваюцца рэжыму, як карная сістэма МУС альбо судовая сістэма. Цяпер, спадар Андрэй, вы засталіся адзін, выхоўваеце дзетак, ці, магчыма, вам нейкая патрэбная дапамога ў гэтай сувязі, у сувязі з тым, што спадарня Паліна знаходзіцца за кратамі? Што могуць зрабіць гледачы тыя ж нашыя? Дапамогу, салідарнасць ідзе з усіх бакоў. Я просто заклікаю, як кажуць, маёй сям'і аказваецца вельмі добрая салідарнасць, вельмі добрая дапамога. Я так думаю, што пакуль так яна патрэбна, канешне, але вось па сённяшнім суду, па тых судах, якія адбываюцца, насамрэч палітвязняў у краіне сотні, калі нават не тысячы тых, хто зняволены. Я прашу аказваць дапамогу маёй сям'і. В першую чаргу, канешне, зараз трэба грошы на плату адвакатаў. Але пры гэтым аказваць дапамогу усім астатнім сем'ям, нават тым 9 чалавекам, якія сёння судзілі, усім патрэбна дапамога. І, наколькі разумею, нашмат большай ступені, чым на маёй. Таму я заклікаю падтрымліваць всіх палітвязняў, всіх, хто зараз знаходзіцца пад піт.
Дякую вам за размову і, калі ласка, трымайцеся. Андрэй Шарэнда, грамадскі актывіст, быў з намі на відэасувязі. З Берасця мы пераносімся ў Городню. Тут таксама былі суды. Ленінскі раённы суд вынеслі выракі фігурантам так званай справы Счэпкі за 6 верасня. Браты Владзімір і Юрый Седзянеўскія з імі і Жанна Захаркевіч атрымалі да 3 гадоў абмежавання волі альбо так званай хіміі. Надзеі Степанцовай далі 3,5 гады, акрамя як арганізацыю пратэстаў, радзенцаў судзілі і за гвалт у дачыненні сілавікоў па класікі. Самыя, нібыта пацярпелыя міліцыянты давалі паказанні з іншага пакою. Чакалі калонію, да, рыхтаваліся да калоніі. Зараз не ведаю, як это. Як моя жонка сказала, што мы напішам у кнігу скаргу і прапанову вялікі дзякуй за самы гуманны суд в мире, да? Як кажа. Ну, але что, будем бодаться с этим присудом. Затяжной процесс, столько нервов, столько здоровья отняли и так у нас. Ну, будем обжаловать приговор. Мы не согласны с ним. Да, не согласны, будем обжаловать. Однозначно, дело сфабрикованное, и как бы решение суда принято неправомерно, беззаконно. Очень благодарны людям, которые пришли нас поддержать. Конечно, такого количества людей мы даже не ожидали. Очень благодарны. Все-таки нас, белорусский народ, стал все-таки солидарным, единым. И это очень радует, что мы были не одни. И это придавало большие силы нам. И мы верим, что все будет у нас хорошо в стране. Выразна бачым, што гэты працэс стаўся яшчэ адным пунктам у працягу шталсавання рэпрэсіўнай сістэмы, якая ўжо пераходзіць у прынцыпе да адкрытага таталітарызму. Мы збольшага все вядома ж падтрымлівалі нашых сяброў, так, і тут, в прынцыпе, самае галоўнае, што ў нас ёсць, гэта салідарнасць. Мы супраць дысцыплінаванай жорсткай сілы, рэпрэсіўнай машыны можам толькі супрацьпаставіць нашу салідарнасць, нашу ўзаемадапамогу, наше пакліканне і самаахвярнасць. Это то, што ў нас ёсць, і то, што мы мусім усе яскрава дэманстраваць кожнага дня. Яшчэ 2 месяцы за кратамі. Палітзняволеным сябрам прэзідыуму Каардынацыйнай рады Марыі Калеснікавай і Максіму Знаку працягнулі тэрміны ўтрымання пад вартай да 8 і 9 траўня адпаведна. З намі на сувязі сястра Марыі Тацяна Хоміч. Добрый вечар. Добрый вечар. Спадарня Тацяна, якія апошнія навіны пра Марыю, што вядома, як яна сябе пачувае на дадзены момант? Да, как вы уже сказали, ей продлили срок содержания под стражей до 8 мая. Конечно, мы предполагали, что именно так и будет. Надежды было мало, учитывая всю, так сказать, последнюю ситуацию, все, что происходит. Вот. Но Мария остается бодра, она остается в хорошем настроении, она готова на работу, она готова продолжать дальше борьбу, вот, и поддерживать нас из стен СИЗО. Скажите, калі ласка, вось ведаю, што ў лютым, у студзені былі некаторыя праблемы з ліставаннем, ці зараз гэтая справа нейкім чынам развязалася, і лісты даходзяць да Марыі, а ейныя лісты даходзяць да вас? Вы знаете, нет, проблема не решена. Мы знаем, что эта проблема остается, что от нее постоянно доходит намного меньше писем, чем она пишет. Она, например, папе написала 20 писем в феврале, и из них дошло только 8. И то же самое в сторону Марии, да, то есть доходит очень мало писем ей, от нее приходит остальным также очень мало писем. Вот. Но, к сожалению, такая ситуация остается. З інтэрв'ю Deutsche Welle, вашага інтэрв'ю, Тацяна, ведаем, што вобраз Марыі зараз крышачку змяніўся ў параўнанні з тым, калі мы бачылі яе яшчэ на волі. Распавядзіце, калі ласка, што змянілася ў ейным вобразе, як ейнае здароўе? Ведаю, што там таксама былі пытанні ў гэтым сэнсе. Да, вы знаете, к сожалению, в камерах, где она содержится, курят, да, это было в Жодино несколько месяцев, и несколько человек с ней содержалось в камерах, и они все курили. Вот, и в связи с этим у Марии возникают определенные проблемы со здоровьем, с дыханием.
Вот, та же самая проблема осталась и в СИЗО на Володарского в Минске. То есть та соседка, которая с ней сейчас вместе, она также курит. Вот, и, конечно, это угрожает здоровью Марии. С ней встречаются врачи, то есть она находится под наблюдением, вот, но все ее требования, чтобы ее перевели в камеру для некурящих, хотя такое должны обеспечивать, да, по возможности они должны обеспечивать содержание некурящих вместе. К сожалению, такие ее требования пока что не удовлетворены. Татьяна, По ну вот поводу ее так. внешнего вида, действительно, Мария натуральная брюнетка, вот, и за эти уже полгода, конечно, у нее волосы отросли, она смогла постричься, у нее такая же короткая стрижка, но теперь она брюнетка. Вы также можете увидеть, в принципе, и как она выглядит в ее соцсетях. На самом деле, просто более ранние фотографии посмотреть несколько лет назад, когда она также была брюнеткой. Людмила Казак, адвакатка, яка прадстаўляла доўгі час інтарэсы Марыі Калеснікавай, у выніку была пазбаўлена адвакацкай ліцэнзіі. Што зараз гэтым, хто будзе прадстаўляць інтарэсы Марыі, хто будзе яе абараняць? Сейчас у меня есть еще один адвокат, вот, который с ней работает уже некоторое время. Вот, конечно, мы будем еще добавлять, усилять защиту Марии, потому что, как вы знаете, как мы все видим, это небезопасно, да, иметь только одного адвоката, потому что в любой момент может случиться все, что угодно. Как мы видим, это с Марией в течение последних полугода. Это уже 4-й адвокат, который подвергается преследованию или давлению, да, потому что Максим Знак находится под стражей, Илья Солей находится под домашним арестом. Это также ее адвокаты. Александр Пыльченко был лишен лицензии еще в октябре. Вот, поэтому, конечно, мы видим, что таким образом оказывается постоянное давление на Марию. Вот, и совместно с Людмилой, вы знаете, что 19 февраля было лишено лицензии еще 3 адвоката. И на данный момент в целом уже около 10 адвокатов в Беларуси за последние полгода лишены лицензии за то, что они защищают политических заключенных, либо высказываются против насилия, которое происходит в стране постоянно. Поэтому мы видим, что адвокатов преследуют просто за их профессиональную деятельность. Тацяна, ведаем, што Марыі выставілі яшчэ дадаткова абвінавачанні па некалькім крымінальным артыкулам. Цяпер ёй пагражае да 12 гадоў зняволення. Што вядома пра хаду расследавання гэтай справы? Магчыма, вы трымалі сувязь з адвакатамі і можаце некаторыя падрабязнасці зараз агучыць у нашым эфіры? Вы знаете, к сожалению, никаких деталей и подробностей мы не знаем, мы ее близкие не знаем, потому что все адвокаты находятся под подпиской о неразглашении. То есть никаких деталей, кроме самой статьи, которая известна всем публично в СМИ, мы не знаем. Да? При том, что мы знаем даже по первой статье, по первому обвинению, о публичных призывах к захвату власти с использованием СМИ и интернет, да, казалось бы, эта информация она должна быть публично доступна, мы все должны о ней знать, но мы также не знаем никаких подробностей, какие именно из заявлений Марии могут говорить о каких-то... Марыю вельмі добра ведаюць не толькі ў Беларусі за мяжой, вельмі любяць і паважаюць яе. Адначасова з тым ёсць прынамсі добрыя навіны пра тое, што дзяржаўны дэпартамент ЗША ўзнагародзіў яе прэміяй за мужнасць. Як асабіста вы ўспрынялі вось гэтую навіну і ці вам вядома нейкая рэакцыя Марыі, калі ёй таксама вядома гэтая інфармацыя? Да, конечно, мы передали Марии эту информацию, она была очень рада, она была удивлена. Конечно, и я рада, что на самом деле ситуация с Марией, как и со всеми остальными политическими заключенными, особенно политическими заключенными женщинами, она имеет такую широкую огласку, она известна во всем мире. Это значит, что нас слышат, слышат голос Марии, слышат голоса белорусов, которые борются за свободу в своей стране, борются за демократическую Беларусь. Конечно, это колоссальная поддержка не только для Марии, я думаю, что это для всех белорусов это очень важно. Те вот премии, да,
то же самое, что и премия Сахарова, которая была вручена белорусской оппозиции и всему белорусскому народу, на самом деле, в ее лице. Яшчэ адна прэмія была уручана Марыі ўжо ў Нямецчыны. Што праўда, вам, як прадстаўніку Марыі, Тацяне, гэта прэмія фонду Раух. Ці вы адчуваеце нейкую падтрымку вось з боку нямецкіх сяброў Марыі, а таксама ейных сяброў Беларусі? Ці звязваюцца яны з вамі? Ці вы адчуваеце вось гэтую салідарнасць і сярод ейнага бліжэйшага атачэння? Вы, наверное, говорите о премии Герхарда Баума и Ренаты Баум, которая была в сентябре, я правильно понимаю? Так, я выбачаюся, напэўна, што я крыху памыліўся, таму што было столькі сапраўды важных узнагарод Марыі Калеснікавай, што мы кажам пра вялікую увагу, можна сказаць, усяго сусвету да падзеяў у Беларусі і, канешне, да асобы вашай сястры. Тацяна, ці чуеце мяне? То адсюль пытанне, ці вы адчуваеце нейкую падтрыманне з боку ейных сяброў, я маю на ўвазе не толькі у Беларусі, а, напрыклад, у Нямецчыне, дзе яна доўгі час пражыла? На жаль, наколькі я разумею... И она очень ощутима. И она очень важна для нас. И действительно, это очень важно, опять же, что в лице Марии, да, в Европе и в других странах слышат голос белорусского народа. Мы также знаем, что нас поддерживают многочисленные политики и немецкие, и Европарламента. Да, как вы знаете, есть целая кампания в поддержку политических заключенных. Называется она как «Крестный политзаключенного», когда у каждого политзаключенного есть закрепленный крестный политик, который берет над ним шефство и который, можно сказать так, удаленно заботится о нем, говорит о нем публично по своим, как может, да, то есть в своих соцсетях, выступлениях в парламенте. Конечно, эта кампания, она очень важна, мы ее ощущаем, мы ее видим. И благодарны за то, что они делают, за то, что они постоянно обращают внимание и говорят о ситуации в Беларуси. Што самае важнае цяпер рабіць беларусам, каб надзея і вера Марыі Калеснікавай была падпітаная вось гэтай салідарнасцю? Што б вы параілі альбо маглі б сказаць усім, хто верыць і перажывае за вашу сестру? Я хочу сказать, что Мария продолжает верить в белорусов, и она всегда передает привет. Я думаю, что даже из тех писем, которые получают люди, которые публикуют в своих соцсетях, которые мы выкладываем иногда, да, вы видите, насколько Мария сильный человек, насколько она подбадривает всех нас, даже находясь в СИЗО уже полгода. Поэтому все, что я могу сказать, это мы должны идти дальше, мы должны идти вперед, не сдаваться ни в коем случае, вот, и поддерживать друг друга, и вместе мы победим. Дзякуй вялікі і за гэтую размову, і за все самыя апошнія падрабязнасці. Тацяна Хоміч, сястра Марыі Калеснікавай, была з намі на відэасувязі. Мы яшчэ да адной тэмы. Журналісткі Белсату Дар'я Чульцова і Кацярына Андрэева сталі лаўрэаткамі адмысловай узнагароды імя Дарыюша Фікуса за журналісцкую дзейнасць, цытата, ва ўмовах, якія патрабуюць велізарнай асабістай адвагі, канец цытаты. Гэта сапраўды так. За гістарычны стрым з плошчы пераменаў суддзя Наталя Бугук пакарала нашых дзеўчын 2 гадамі калоніі. Тым часам ужо паўмесяца наша журналістка, палітзняволеная Дар'я Чульцова, не атрымлівае лістоў ад маці. За апошні час да Дашы дайшлі толькі 3 бандэролькі. У хуткім часе яе чакае этапаванне, як і Кацярыну Андрэеву. Як распавядае адвакатка, настрой у нашай журналісткі баявы, але калі гэтак працягнецца далей, Даша хоча абвесціць галадаванне.
Канал экстремистский, блогер под пераследам, айчынныя сілавікі маюць намер абвесціць у міжнародны вышук папулярнага аўтара Антона Матольку. А так званыя праваахоўнікі сцвярджаюць, што ёсць доказы здзяйснення блогерам цэлага шэрагу злачынстваў, у тым ліку прадугледжаных артыкуламі крымінальнага кодексу аб масавых беспарадках і аб арганізацыі дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Следчыя гавораць, што з ліпеня мінулага года блогер праз свой тэлеграм-канал, цытуем, абуджаў сацыяльную варожасць у адносінах прадстаўнікоў улады і праваахоўнікаў, дэстабілізуючы сацыяльна-палітычную, эканамічную інфармацыйную абстаноўку ў краіне, чым прычыняў шкоду нацыянальнай бяспецы Беларусі, канец цытаты. Матольку таксама вінаваціць у аб'яднанні экстрэмісцкіх колаў пра стварэнне дваравых чатаў і кіраванне імі. Блогера збіраюцца абвесціць у міжнародны вышук, бо з 9 ліпеня ён перабывае за межамі радзімы. У сваім тэлеграм-канале Антон напісаў, што падзея для яго чаканая. Бо яшчэ з верасня 2020 года следчыя запытвалі ў банках звесткі ягоных актываў, і пры допыце незаконна затрыманых людзей перыядычна ўсплывала ягонае прозвішча. «Я люблю Беларусь і зраблю ўсё магчымае, каб як мага хутчэй вярнуцца дадому», заявіў Антон Матолька. Блогер гатовы стаць перад судом, але у новай Беларусі. Кремль назваў імя новага амбасадара Расіі у нашай краіне. Ім стане Евгений Лукьянов. Дагэтуль цягам 4 гадоў ён узначальваў расійскую дыпламатычную місію ў Латвіі. Звесткі аб магчымых зменах у дыпламатычным жыцці дзвюх краінаў з'явіліся ў лютым. Афіцыйна Лукьянов яшчэ не заступіў на пасаду. Гэта адбудзецца пасля ўказу Владзіміра Пуціна. Пакуль жа асоба Лукьянова зацверджаная камітэтам Дзяржаўнай думы. Што вядома пра Лукьянова? Галоўнымі хаўруснікамі Расіі ён лічыць армію і флот. Верыць, што Майдан арганізавалі заходнія спецслужбы. Сваё месца новаму амбасадару саступае Дмітрый Мезенцаў, які заняў пасаду ў 2019 годзе. Яшчэ учора Мезенцаў параўнаў беларускую каардынацыйную раду з клубам філатэлістаў і прапанаваў стварыць сімволіку саюзнай дзяржавы. У лютым з'явілася інфармацыя пра тое, што ён стане дзяржаўным сакратаром Саюзу Расіі і Беларусі. І застаемся ў тэме дыпламатыі ў той час, калі адных замежных дыпламатаў улады Беларусі чакаюць з распарцёртымі абдымкамі, іншых просяць пакінуць краіну. Гаворка пра Ежы Тымафеюка з генеральнага консульства ў Берасці, якога беларускі бок просіць з'ехаць з нашай краіны. Міністэрства замежных спраў Беларусі абгрунтоўвае высылку ў тым, што дыпламат удзельнічаў у святкаванні дня выклятых жаўнераў. Гэтую сітуацыю, ды не толькі, абмяркуем з маім і-спадарства госцем, віцэ-міністрам замежных справаў Польшчы Марціным Пшыдачам. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадар міністр, пытанне, канешне, палягае ў першую чаргу на тым, што Польша таксама ўжо зрабіла адпаведны адказ і аб'явіла персонай нон-грата аднаго з дыпламатаў беларускай амбасады ў Польшы. Калі ласка, распавядзіце падрабязней вось пра гэты канфлікт і пра вашае рашэнне. Да, во-первых, надо сказать, что признание польского консула персоной нон-грата не имеет ничего общего с его официальной деятельностью. Это просто еще один повод для обострения кризиса вот в польско-белорусских отношениях. Я бы тоже сказал, что это попытка перекрыть внутренние проблемы власти в Минске. Мы тоже не исключаем, что это выполнение инструкций из другой столицы или стремление господина Лукашенко угодить ее. И именно для этого некоторое время тому назад была выбрана тема вот этих проклятых солдат, так называемых. Об этом свидетельствует очень резкое, основанное на российском образце заявление МИДа Беларуси по поводу марша в Хайновке. Заявление было опубликовано накануне Дня проклятых солдат, несмотря на то, что марш в этом году не проводился. Тогда было решено повторить тот же тон, критикуя небольшую законную организованный митинг скаутов.
которые как каждый год хотели почтить память своих покровителей. Конечно, вот признали нашего дипломата персона нон грата. Польша в ответ по принципу взаимности сегодня отсетила высылку одного из белорусских дипломатов. Конечно, официальную аргументацию белорусских властей в этих условиях мы воспринимаем как предлог решения белорусских властей как непонятные и совершенно необоснованные. Разам з тым, прокурор Берасці сёння заявіў, што распачатая крымінальная справа, цытата, па факце гераізацыі ваенных злачынцаў. Як вы, спадар міністр, маглі б пракаментаваць вось гэтае рашэнне праваахоўных органаў Беларусі? Вот так, как я сказал, это попытка перекрыть внутренние проблемы. Я бы сказал, что власти Беларуси, они должны больше разговаривать со своим народом, вот, который протестовал на улице, а не вот искать вот других возможностей, о чем бы показывать или разговаривать в Беларуси. У Беларуси огромные внутренние проблемы. Вот эта историческая тема, как я уже раньше сказал, не случайно выбрана. Этот сценарий написан в другой столице, чтобы разделить как-то поляков и белорусов, показывая вот это исторические отношения. Я хочу только сказать, что эти проклятые солдаты, они боролись с оккупационной силой СССР. Вот так в Польше, как и на территории других стран. Это не никакие бандиты, а просто герои, которые погибли очень часто за свою родину. И все в этой теме, да. Яшчэ ёсць цікавая версія таго, што ў гэты дыпламатычны, ну, скажем так, скандал вызваны яшчэ і тым, што не так даўно, дакладней у панядзелак, 8 сакавіка, быў прэзентаваны фільм, які моцна крытыкуе атачэнне Александра Лукашэнкі і самого кіраўніка Беларусі. Гэты фільм блогера Нехта, які называецца «Залатое дно». І вось, як быццам бы гэта магла быць такой рэакцыяй беларускіх уладаў на рашэнне Польшы прадставіць Сцяпану Пуціле, то бок аўтару блога Нехта, палітычны прытылак у Польшчы. Ці можна нейкім чынам, ну, з вашага пункту гледжання разглядаць такую версію, як лагічную ў нейкім сэнсе? Я хочу подчеркнуть, что все беженцы из Беларуси вот, по политическим причинам, они нашли, и есть всегда возможность для них найти свое место в Польше, если у них есть проблемы с правоохранными институциями в Беларуси. И в том числе тоже и господин Нехта. Это не от нас зависит. Господин Нехта уехал из Беларуси, потому что это было опасно жить для него в Республике Беларусь. То, что он сейчас делает, это как бы вообще мне не комментировать. Это белорусский гражданин, который не выступает против польского права, поэтому мы не имеем права ничего с этим гражданином Беларуси делать. А вот это ситуация, которую вы сказали, что может это быть какой-то ответ на фильм. Кстати, я этого фильма еще не видел, но я знаю, что он очень популярный сейчас в Беларуси. Конечно, есть такая возможность, что он разозлил господина Лукашенко, но это Польша как бы ничего не имеет с этим. Это ваши белорусские дела.
Разам з тым, чамусьці раззлаваны на Польшу, у тым ліку старшыня камітэту дзяржаўнай бяспекі Беларусі Іван Церцель, які ўжо неаднаразова і спачатку яшчэ выбараў са жніўня заяўляў пра фінансаванне пратэстаў з боку Літвы, Польшчы, Нямецчыны. У нас ёсць свежыя відэа і новыя заявы спадара Церцеля. Спадар міністр, прапаную вам паслухаць, потым вярнуцца ў студыю, каб абмеркаваць гэта. Заграничные подрывные центры и стоящие за ними спецслужбы, заинтересованные политические круги, предпринимают попытки по возобновлению протестной активности, по дестабилизации ситуации в стране вот в этот весенний период. Об этом известно было ранее, уже на протяжении нескольких месяцев анонсировалось. Мы готовы к этому. Спадар міністр, ці нейкім чынам Міністэрства замежных справаў Польшы адрэагуе вось на гэтыя закіды з боку кіраўніка КДБ Беларуси? Господин редактор, эти слова вообще не заслуживают комментариев. Это регулярно появляется из уст Александра Лукашенко и его силовиков. Мы, конечно, воспринимаем это как признак беспомощности. Есть внутренние проблемы в Беларуси. Это белорусский народ, который выступает за свои права, который делает все, чтобы защитить свою родину, углубить демократическую реформу в Беларуси. Другие страны, ни Польша, ни Литва не имеют ничего за это. Это, как я уже раньше сказал, ваши белорусские речи. Я бы, если бы мог посоветовать вот этим силовикам подумать о причинах, почему все это произошло. И ответ простой. Это не из того, что Польша сделала, не Германия, голландцы или кто-то еще был придуман. Это из-за того, что внутренняя ситуация, экономическая ситуация, политическая ситуация в Беларуси не улучшается, а наоборот. И ту я бы искал причину, а не за границей. Конечно, всегда так было еще во время Советского Союза. Если были какие-то внутренние проблемы, Москва, а сейчас вот Минск ищет, что это что причина за границей, что это, наверное, спецслужбы других стран делают. Я не знаю, но это тысячи белорусов, которые выходили в протесте по фальсифицированных выборах. По-моему, никакие спецслужбы не смогли бы вот этого сделать. Это просто попытка самого белорусского общества, чтобы отменить ситуацию на своей родине. Ну і пакуль вось Іван Церцель і вось атачэнне Лукашэнкі ўвесь час заяўляе, што нейкія пратэсты фінансуюцца з-за мяжы, тысячы асобаў знаходзяцца ў беларускіх турмах, у тым ліку нашы журналісткі Белсату, Катерина Андреева, Дар'я Чульцова. Спадар міністр, у меня такое пытанне, ці ёсць нейкая пазіцыя польскага МЗС адносна гэтага прысуду нашым журналісткам, і ці магчыма зрабіць нейкія крокі, ці хаця б паспрабаваць зрабіць нейкія крокі, хаць каб нейкім чынам паспрабаваць развязаць гэтае пытанне і вызваліць, гэта магчыма? Во-первых, надо сказать, что белорусские власти, они ведут открыто войну против свободных СМИ и независимых журналистов с самого начала протестов после фальсификации выборов, задержания, административные штрафы, лишение аккредитации или статуса государственных СМИ. Все это направлено на то, чтобы лишить СМИ возможности контролировать или наблюдать за тем, что власти делают. К сожалению, Александр Лукашенко решил пойти еще дальше и заключил много журналистов. Это произошло не только с журналистами вот вашего телевидения Белсат Катериной Андреевой и
и Дарьей Чульцевой, но и с журналистами другими, да, и даже с врачом, который обнародовали неудобную информацию о смерти господа Бондаренко. Да? Так что это не только элемент, я бы сказал, антипольской кампании Лукашенко, видной давно в его риторике, но хорошо придуманная стратегия, попытка лишить Беларуси доступа к независимым СМИ. Насчет, что можно делать? Да? Польша, конечно, то, что делает, это разговаривает и билатерально с белорусской властью об этой ситуации, но тоже с нашими европейскими партнерами. На прошлой неделе, например, была встреча в Брюсселе с представителями ТВ Белсат, но тоже и другими журналистами, которые представили нашим партнерам из стран ЕС информацию о драматическом положении журналистов в Беларуси. Мы будем отстаивать право на свободные СМИ и справедливость для журналистов Белсата. Как я сказал, как в двусторонних переговорах, так и на международных форумах, в том числе Совет ООН по правам человека, ОБСЕ тоже и Совет Европы. Спадар міністр, калі вельмі коротка, на ваш погляд, ці магчымы дыпламатычны ціск на рэжым Лукашэнку, ці ўсё ж такі патрэбныя больш рашучыя нейкія крокі? И, конечно, тиск дипломатический должен продолжаться, и он будет продолжаться. По-моему, весь мир знает, какие причины этой ситуации в Беларуси. Но я хочу подчеркнуть, что я надеюсь, я уверен, что наконец часть власти в Минске, они поймут, что все, что происходит, это против интересов самой Беларуси, а только одна столица, одна страна очень рада с такой ситуацией. А если есть там патриоты во власти Минска, надо быстро начать диалог с обществом и открыться тоже на диалог со стороны Евросоюза и стран Запада. Дзякуй вялікі за гэтую размову, а таксама дзякуй вялікі за тое, што робіць для нашых зняволеных журналістаў Міністэрства замежных спраў Польшы і польскаму ўраду. Асаблівая падзяка. Марцін Пшыдач, віцэ-міністр замежных спраў Польшы, быў з намі на відэасувязі з Варшавы. Ну а на развітанне спадарства амаль паўтарагадзінны фільм пад назваю «Лукашенко. Залатое дно», якое мы ўжо сёння ўзгадвалі, пра багацце ўзурпатара Беларусі, створаны камандою тэлеграм-каналаў «Нехта» за 2 дні. Сабраў больш за 3 мільёны праглядаў, пераважна ў Беларусі ды Расіі. А колькасць каментароў каля 40 000. Калі яшчэ хтосьці не паспеў пабачыць, шукайце ў сеціве. Я ж, Віталь Бабін, на гэтым ставлю кропку ў нашым выданні, запрашаю на аб'ектыў. Будзьма разам, беражыце сябе і сваіх блізкіх. Дворец независимости стоило назвать не дворцом, а храмом. Храмом лукашизма. Ведь иначе как для религиозных целей поклонения самому себе сложно объяснить логику предназначения этого строения. Что на выходе? Общая площадь дворца 50 000 квадратных метров. Это как огромнейший торговый центр, совмещенный с бизнес-комплексом. Сотня помещений, бесконечные лестницы и коридоры. И все это только для одного человека. Вот этот комплекс зданий построен за деньги белорусского налогоплательщика на инфраструктуру, то есть на сами здания была уплачена немалая сумма — $250 миллионов. На рассвете своего правления Лукашенко приезжает на дебаты на беленькой «Жигули семерки», а к закату эпохи пересаживается на люксовый немецкий автопром. О дворце в Шершунах заговорили в 2017 году, когда наш коллега Игорь Кулейн начал вести свое расследование этой таинственной стройки для телеканала «Белсат». У меня нет сомнений, что это резиденция Александра Лукашенко. Продажа оружия, наркотиков, контрабанда, конфискат. Что такое фонд президента, вы узнаете в нашем следующем расследовании. У
у России зацвердзілі кандыдатуру новага амбасадара ў Беларусі. Стане Яўген Лук'янаў, які заменіць на гэтай пасадзе Дмітрия Мезенцева. 21 гадзіна ў студыі Кірыл Смяклікаў і пра галоўныя і важныя падзеі дня ў скароце. Менск-Варшава. Дыпламатычны канфлікт. Мы перакананыя, што рашэнне беларускага боку палітычнае і абсалютна беспадстаўнае. Суды над непаўнагадовымі і калектыўныя. Судовыя пакаранні. Это был не суд, это была расправа над нашими детьми. Наши дети вышли защитить свои требования. Дикое полявание на блогеров и журналистов. Потому что, мне кажется, они говорят правду, то, что происходит в нашей стране. Но они неугодно стали государству. Нас всех преследуют, потому что слишком много могут сказать. У Беларусь вяртаецца дыпламат з беларускай амбасады ў Варшаве. Гэта адказ на высылку польскага консула ў Берасці Ежа Тимофеюка. Нагодаю для гэткіх захадаў сталі урачыстасці, прысвечаныя байцам польскага антыкамуністычнага падполля. Пасля з'яўлення гэтай інфармацыі беларускія ўлады абвесцілі аб новай крымінальнай справы ў Берасці. Сутнасць канфлікту, які, падобна, толькі набірае абароты, распавядзе Ярослав Стешак. Прокурор Берасця распачаў крымінальную справу аб гераізацыі ваенных злачынцаў. Як заяўляе Генпракуратура Беларусі, 28 лютага Берасцейскі форум польскіх лакальных ініцыятываў і польская школа правялі незаконнае масавае мерапрыемства з удзелам непаўнагадовых і моладзі, дзе маладыя людзі ў польскай скаўцкай форме чыталі вершы, нібыта ў славу ваенных злачынцаў, у тым ліку Рамуальда Райса па мянушцы буры. Напярэдадні ў Менску часовага паверанага Польшчы ў Беларусі Марціна Вайціхоўскага выклікалі ў Міністэрства замежных справаў, каб запатрабаваць выдаленне генеральнага консула ў Берасці Ежы Тимофеюка з беларускай тэрыторыі за тое, што консул быў на гэтым мерапрыемстве. Прынцыповая і паслядоўная пазіцыя беларускага боку адносна выклятых жаўнераў і іх тыповых прадстаўнікоў банды Бурага застаецца нязменнай і неаднаразова даводзілася да польскага боку. Абсалютна непрымальная для нас гераізацыя ваенных злачынцаў, цынічнае апраўданне генацыду беларускага народу, найгрубейшае парушэнне абавязкаў польскага боку ў недапушчэнні гераізацыі нацызму. Выклятыя жаўнеры – гэта польскія партызанскія фармаванні, якія пасля вайны з гітлераўцамі ваявалі супраць войскаў НКВД за Польшчу незалежную ад Масквы. Агулам іх было больш за 120 тысячаў. У Польшчы штогод 1 сакавіка адзначаюць Дзень памяці выклятых жаўнераў. Атрад Рамуальда Райса па мянушцы буры усяго адзін з мноства, і ў самой Польшчы ушанаванне ягонай памяці выклікае спрэчкі і палітычныя канфлікты. Буры – гэта нацыянальная збройная арганізацыя, вось гэта нацыяналістычнае фармаванне, якое вяло таксама барацьбу з камуністычнымі ўладамі ў Польшчы. Неадназначнае стаўленне да яго, я думаю, што вынікае з прычын ягонай дзейнасці. Жаўнераў аддзелу Рамуальда Райса Бурага неаднаразова вінавацілі ў ваенных злачынствах супраць цывільных беларусаў, у тым ліку ў забойствах дзясяткаў беларускіх вяскоўцаў каля Бельску-Падляцкага. Але ваенныя злачынцы з'яўляюцца ў складзе самых розных падраздзяленняў і партызанскіх атрадаў, нагадвае Уладзімір Мацкевіч. Дыпламат польскі ушаноўваў не Рамуальда Бурага, а памяць пра тых, хто змагаўся з камунізмам. Польшча заклікае ўлады ў Менску правесці дыялог з грамадствам, вызваліць палітвязняў і аднавіць грамадзянскія свабоды, а не шукаць тэмаў, якія адцягваюць увагу, заявіў намеснік міністра замежных справаў Польшчы Марцін Пшыдач. В зeszłym roku, w poprzednich latach tego typu... Летась і ў папярэднія гады мерапрыемствы такога тыпу з мэтай ушанавання памяці загінулых жаўнераў мелі месца ў гэтых мясцінах. Мы перакананыя, што рашэнне беларускага боку палітычнае і абсалютна беспадстаўнае. Працаўнікі ведомства Уладзіміра Макея цяпер самі прыдумваюць сабе працу, упэўнены Уладзімір Мацкевіч. На сённяшні дзень МЗС самае непатрэбнае міністэрства і яго супрацоўнікі, напэўна, могуць лічыцца дармаедамі. Анджэй Пачобут бачыць тут больш палітычныя прычыны. Улады Беларусі з усіх сіл спрабуюць
скіраваць грамадскую думку, скіраваць вочы беларусаў на нешта іншае, толькі не на сітуацыю ў краіне. Вось, што Лукашенко патрабуе ворага, вось традыцыйна яго любімым ворагам з'яўляецца Польшча і палякі. Ад пачатку палітычнага і гуманітарнага крызісу, выкліканага дзеяннямі беларускай міліцыі і спецслужбаў, Польшча прыняла тысячы палітычных уцекачоў, адмовілася выдаваць Сцяпана Пуцілу, аўтара нашумелага ў інтэрнэце фільма аб багаццях клану Лукашэнкі, а таксама ініцыявала распрацоўку плану Маршала для Беларусі, праграмы эканамічных інвестыцыяў еўразвязу пасля мірнай і дэмакратычнай змены ўлады. Ярослаў Сцешык, Белсат. Ну а мы вяртаемся ў Беларусь, дзе не спыняюцца суды над актывістамі. Прынамсі, частку фігурантаў так званай пінскай справы перавялі ў Берасце. Родныя, якіх пра гэта нават не папярэдзілі, лічаць, што там жа будуць і разглядаць гэтую крымінальную справу, бо мясцовыя суддзі адмаўляюцца. Дата суда невядомая, але ў Берасці досвед разгляду калектыўных палітычных справаў багаты. Пра сённяшнія суды, у тым ліку з Берасця, Ірына Дарафійчук. Расправа от народа. Будут отвечать. Таксовец, студент, школьник, бацька з сынам на адной лаве падсудных. У Берасці ў суде Маскоўскага району Вера Філонік агучыла вырак першым 9 з некалькіх дзесяткаў фігурантаў справы аб масавых беспарадках 10 жніўня. Это был не суд, это была расправа над нашими детьми. Наши дети вышли защитить свои требования, а именно Александр Григорьевич проиграл выборы. Двоих непаўнагадовых фігурантаў справы Сергея Гацкевіча і Дзяніса Хазея пакаралі 3 гадамі выхаваўчай калоніі кожнага. 7 астатніх адправілі ў калонію ўзмоцненага рэжыму на тэрміны ад 3,5 до 4,5 гадоў. Паводле следства, увечары 10 жніўня падчас акцыі пратэсту ў цэнтры Берасці абвінавачаныя ўчынілі пагромы, нанеслі ўдары міліцыянтам, наўмысна пашкодзілі маёмасць міліцыі. У горадні вынеслі прысуд у справе шчэпкі. Ганна Лявусік у судзе Ленінскага району пакарала 4 абвінавачаных 3 і 3,5 гадамі гэтак званай хіміі. 5-га абвінавачанага ў справе Александра Якубоўскага абвесцілі ў вышук. Готовились к худшему, но это тоже не сильно мягкий приговор. Затяжной процесс, столько нервов, столько здоровья отняли и так у нас. Ну, будем обжаловать приговор. Мы не согласны с ним. Паводле абвінавачання фігуранты ўдзельнічалі ў несанкцыянаванай акцыі ў горадні 6 верасня, і іхныя дзеянні былі наўмысна злачыннымі. Пацярпелыя ў справе 11 міліцыянтаў, якія падчас працэсу не паказалі твараў і назваліся чужымі імёнамі. У Гомлі пасля незаконных 5-дзёнаў ізалятара 66-гадовую Валерыю Дзяцук суддзя Сергей Садоўскі пакараў штрафам 580 рублёў, абвінаваціўшы ў пікеце ў лесе. Вам есть что бояться? Нет, абсолютно. Тогда чего вы такие вопросы задаете, как будто к вам пришли бандиты какие-то, не сотрудники милиции? Вам удостоверение показали? Интернет я читаю. Былую выкладчыцу 5 сакавіка жорстка затрымалі ва ўласнай кватэры. І ўвесь гэты час родныя не ведалі, дзе яна. З такой жа пастановою 580 рублёў штрафу завяршыла суддзя Святлана Варатынская пераразгляд справы Ірыны Трацяковай у суде Чыгуначнага району Віцебску. Праваабаронцу і бестэрміновую назіральніцу на выбарах аштрафавалі за удзел у пікетаванні, за якім яна назірала летась 19 чэрвеня, зблытаўшы яе пры гэтым з іншаю віцебскаю актывісткаю. На гэтым жа судзе было зноўку красамоўна даказана і сведкай, што ён памыліўся, і адвакатам, што нічога гэтага не было, што пратакол быў складзены павярхоўна, з памылкамі. У Гомлі Анастасіі Перавозчыкавай, якая адбывае запар 90 дзён арышту, дадалі яшчэ 15 падчас новага таемнага суда. Распачынаюць і новыя крымінальныя справы. Адну з іх завялі супраць лідара аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалая Казлова за разгалошванне звестак пра пераслед каардынацыйнай рады. Ірына Дарафійчук, Белсат. Несправядліва асуджаная да 2 гадоў зняволення журналісткі Белсату Дар'я Чульцова і Кацярына Андрэева сталі лаўрэаткамі прэміі імя Дарыюша Фікуса за журналісцкую дзейнасць ва ўмовах, якія патрабуюць велізарнай асабістай адвагі. Прэмія была заснавана ў 97 годзе рэдакцыяй газеты «Жэч Пасполіта» ў гадавіну смерці Дарыюша Фікуса, вядомага польскага журналіста. З 11 года прэмію ўручае прэс-клуб Польшча. Адмысловая ўзнагарода – знак салідарнасці з усімі журналістамі Беларусі, якія трапілі пад рэпрэсіі з боку уладаў, адзначаецца ў заяве.
За размову з суседзямі можа пагражаць да 7 гадоў зняволення. Дваровыя чаты, дзе перапісваюцца жыхары, улады хочуць прызнаць экстрэмісцкімі фармаваннямі. Адміністратарам чатаў пагражаюць крымінальнай адказнасцю. Таксама працягваецца паляванне і на блогераў ды ціск на журналістаў. Падрабязней, мае калегі. Маўчання. Гэтага дамагаюцца ўлады. Падпіску аб неразгалошванні ўзялі ў старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў. Раніцай Андрэя Бастунца дапыталі ў следчым камітэце ў якасці сведкі. Пасля абеду працягнулі следчыя дзеянні з ягоным удзелам. Як мяркуюць сябры БАШ, гэта вынік ператрусаў, зладжаных 16 лютага ў офісе і кватэрах сябраў арганізацыі. Пасля таго, як у нас забралі тэхніку і быў апечатаны офіс, мы звярнуліся ў следчы камітэт адразу ж з хадайніцтвам з просьбай разблокаваць офіс і вярнуць нам пячатку, статутныя дакументы і бухгалтарскую дакументацыю. Нам спачатку прыйшоў адказ, што следчы камітэт плануюць дзеянні з удзелам нашым, і вось неўзабаве Андрэю патэлефанавалі і папрасілі з'явіцца. Беларуская асацыяцыя журналістаў міжнародна прызнаная і афіцыйна зарэгістраваная ў Беларусі структура. БАШ працуе ў адпаведнасці з заканадаўствам. Цяпер жа, на думку журналістаў, улады робяць усё магчымае, каб перашкодзіць яе дзейнасці. Па законе мы мусім весці сваю дзейнасць у офісе, але ён апечатаны. Заблакаваны рахунак нашай арганізацыі, пра што нам нават дагэтуль не паведамілі афіцыйна пра арышт рахунку. Таму, канешне, праца была сур'ёзна ускладнена, але мы не спыняем нашу дзейнасць. Не збіраецца спыняць сваёй дзейнасці і вядомы, асабліва сярод сталічных жыхароў, блогер Антон Матолька. Нягледзячы на тое, што следчы камітэт завёў на яго адразу некалькі крымінальных справаў. Следчыя сцвярджаюць, што атрымалі доказы датычнасці Матолькі да цэлага шэрагу злачынстваў, беспарадкі, арганізацыя і рыхтавання дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак, а таксама стварэнне экстрэмісцкага фармавання, якім палічылі дваровыя чаты. Тэлеграм-канал «Матолька, памагі» за нібыта распальванне сацыяльнай варожасці хочуць прызнаць экстрэмісцкім. 4 крымінальныя артыкулы. Доўга ж вы іх кляпалі. Агулам нічога нечаканага пра тое, што паціху выдумляюць матэрыялы да крымінальных справаў, я ведаў яшчэ ў верасні. 9 ліпеня я выехаў з Беларусі. Гэта прыйшлося зрабіць па настойлівай просьбе калегаў, якія асцерагаліся майго затрымання. Як гэта адбылося з Ігорам Лосікам 25 чэрвеня. Я гатовы адказаць за ўсе свае дзеянні перад судом, але гэта будзе аб'ектыўны і незалежны суд у новай Беларусі, а не тое сарамоцце, якое цяпер называе сябе судом. Паляванне на блогераў распачалося яшчэ да выбараў. Некаторыя з лідараў грамадскай думкі з'ехалі за мяжу. За кратамі застаюцца блогеры і адміністратары тэлеграм-каналаў: Уладзімір Няронскі, Ігор Лосік, Сергей Пятрухін, Александр Кабанаў, Александр Андрэеў, Уладзімір Цыганович, Сергей Спарыш. Найдаўжэй за ўсіх трымаюць у няволі Сергея Тихановскага. Потому что, мне кажется, они говорят правду, то, что происходит в нашей стране. Но они неугодно стали государству. Нас всех преследуют, потому что слишком много могут сказать. Они открыто высказывают свое мнение. Власть не даст никому ничего сказать. Чтобы люди имели другое мнение, только одно, государственное. Что нельзя в нашей стране говорить то, что думаешь. Свободы слова нет. Свободы печати нет. Улады намагаюцца змусіць замаўчаць і перастаць дачыняцца звычайных суседзяў. Адміністратарам дваровых чатаў пагражаюць крымінальнай адказнасцю. Інтэрнэт-размовы з суседзямі улады хочуць прыраўняць да стварэння экстрэмісцкага фармавання. Алесь Баразенко, Вольга Старасціна, Белсад. Спадарства, мы працягваем аб'ектыў. Ігор Банцар, лідар стрит-панк гурта «Містер Ікс», якога судзяць за хуліганства, працягвае сухую галадоўку. Ён не есць і не п'е з 3 сакавіка на знак пратэсту супраць палітычнага пераследу. Напярэдадні ў СІЗА вязня наведаў адвакат. Менавіта праз яго сваякі атрымліваюць інфармацыю пра стан здароўя музыкі. Слабее, правда, але рашучы і бадзёры. Так, але эканоміць свае сілы прасіў, каб адвакат праз дзень да яго прыйшоў, мабыць, заўтра пойдзе ізноў, каб даведацца пра яго стан. І казаў, што будзе, напэўна, цяжка, калі трэба будзе ехаць у суд у пятніцу.
Бансера арыштавалі 20 кастрычніка і з таго часу яго трымаюць у адзіночнай з камеры следчага ізалятару гарадзенскай турмы. Яго накіроўвалі на псіхіятрычнае абследаванне ў навінкі, некалькі разоў змяшалі ў карцар. Музыку абвінавачваюць у тым, што ўначы 5 верасня ён аголены танцаваў перад міліцэйскім аўтам. Цяпер яму пагражае да 3 гадоў зняволеннем. Наступнае паседжанне ў справе ў пятніцу. Ну і да іншых падзеяў. Святлана Ціхановская завяршыла 10-дзённае еўрапейскае турнэ, якое складалася з наведвання 3 еўрапейскіх краінаў – Фінляндыі, Партугаліі і Швейцарыі. Пра вынікі сустрэчы на найвышэйшым узроўні Белсату распавёў дарадца Ціхановскай у замежнай палітыцы Франак Вячорка. Мы адкрылі цэлы шэраг тэмаў, кірункаў і інструментаў, з якімі мы можам працаваць. У Фінляндыі ёсць дамоўленасць на цэлую кампанію супрацы з офісам прэм'ер-міністра і міністра замежных справаў. Будзем арганізоўваць экспертныя пляцоўкі для пошуку вырашэння беларускага крызісу з далучэннем экспертаў з Расіі. Фінляндыя паабяцала такую падтрымку. У Партугаліі мы маем поўнае разуменне, што трэба выкарыстоўваць інструменты развязу для ізаляцыі рэжыму і падтрымкі грамадзянскай супольнасці. А ў Швейцарыі маем упершыню Беларусь на такім высокім узроўні. Уся швейцарская прэса, тэлеканалы і газеты гавораць пра Беларусь. Ёсць абяцанне, што пытанне Наталі Херша будзе ўздымацца на высокім узроўні. І мы дамовіліся таксама на магчымую швейцарскую медыяцыю для арганізацыі перамоваў па Беларусі. Апроч таго, Святлана Ціхановская правяла тэлефонную размову з Дэрэкам Шоле, дарадцам Дзярждэпу ЗША. Гэта другі афіцыйны кантакт з прадстаўнікамі новай адміністрацыі Злучаных Штатаў. Ціхановская паведаміла, што галоўная мэта дэмакратычных сілаў Беларусі – новыя, свабодныя і справядлівыя выбары ўвосень 2021 года. Падчас гутаркі таксама абмеркавалі запланаваны візіт Святланы Ціхановскай у ЗША. І да іншай важнай падзеі, якую ўжо анансавала Святлана Ціхановская – Дзень волі. Кіраўнікі руху «За свабоду» і партыі БНФ падалі заяўку на правядзенне шэсця. А сёння ўжо давялося абвяргаць існаванне агучаных кіраўніком КДБ Іванам Церцелем нібы тэрарыстычных планаў апазіцыі. Юлія Цяльпук працягне. Заяўка на правядзенне Дня волі 25 сакавіка ўжо ў Менгарвыканкаме. У ёй адзін сцэнар святкавання угодкаў утварэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Але старшыня КДБ Іван Церцель прадставіў Лукашэнку ажно 3 сцэнары. Да не святкавання, а дестабилизацию ситуации в ближайшее время. Мы говорим о периоде 25-27 марта. Першы сцэнар па Церцелю – санкцыянаванае шэсце да тэатру оперы і балета пасля збора на плошчы Якуба Коласа ў Менску, потым правакацыі і сутыкненні з праваахоўнікамі. Другі таксама санкцыянаваны са зборам на эмацыйны падагрэў ля плошчы Бангалор. Потым шэсце ў цэнтр сталіцы дзеля сутыкненняў з праваахоўнікамі. І трэці – не санкцыянаваны. Калі праз заклікі з тэлеграм-каналаў людзей выманяць на вуліцы дзеля таго ж фіналу – сутыкненняў з праваахоўнікамі. Але падобнага ніколі не было ў мэтах арганізатараў святкавання, падкрэслівае адзін з заяўнікаў Юрась Губарэвіч. На дадзены момант толькі дзеянне спецслужбаў альбо сілавых ведомстваў прыводзяць да ахвяраў сярод грамадзян. Гэта і амаль дзесятак забітых, справы якіх не расследаваны, кропка тут не пастаўлена. Гэта дзесяткі і сотні скалечаных, прычым якраз такі в установах, дзе іх утрымлівала міліцыя. Юрася Губарэвіча і старшыню партыі БНФ Рыгора Кастусёва Іван Церцель згадаў як асобаў, якія атрымаюць асноўныя фінансавыя дывідэнды ад асобаў замежжа, якія хочуць зрабіць іх крайнімі. Ситуация стабильная, но требует полной готовности правоохранительных органов. У программе «Разговору президента» на БТ Иван Церцель у контексте протестов развил популярную сярод дзяржаўных СМИ террористичную тему. Нашему обществу будут представлены и конкретные лица, и факты, и могу приоткрыть сейчас обнаруженные тайники на нашей территории с большим количеством взрывчатых веществ. Тротил, к примеру, там исчисляется десятками килограмм, пластид большое количество взрывных устройств, большое количество специального оружия, предназначенного для разведывательно-диверсионных деятельностей. І гэтак далей. Зноўку цвердзіў, што зброю і выбухоўку завозілі з Украіны. Афіцыйны Кіеў даў адказ.
Поўная лухта, якую ўжо не ўпершыню чуем з вуснаў беларускіх чыноўнікаў. Катэгарычна не прымаем заезджаную мантру пра зброю з Украіны. Улада ў Беларусі павінная нарэшце спыніць запалохванне беларускага народу надуманым вонкавым ворагам. 20 хвілінаў жыцця на прагляд інтэрв'ю з галоўным чэкістам патраціў і палітык Анатоль Лябедзька. Просто доклад спецслужбы об депрофессионализации и деградации. Я там больше ничего не пошел. Анатоль Лябедзька заўжды удзельнічае ў святкаванні угодкаў БНР. Быў сярод заяўнікаў святкавання на стагоддзе гістарычнай даты, калі святкаванне суправаджалася прынамсі нейкім дыалогам з уладаю. Да гэтага у 2016-17 годах былі масавыя затрыманні удзельнікаў мірнага шэсця. Калі б сёлета людзей не страшылі сутыкненнямі, у перамешку са здымкамі траціла выйшлі б сотні тысяч, лічыць спадар Анатоль. Такое разуменне ёсць не толькі ў мяне, не толькі прыхільнікаў пераменаў, але і ў галовах нават такіх людзей, як Церцель. Таму я не чакаю, што ўлады пойдуць вось на гэты сцэнар, просто дазволіць людзям сабрацца і адсвяткаваць. Это будуць сотні тысяч людзей. І гэта будзе візуалізацыя таго, што пратэст не згас, што ён захоўваецца. Так ці інакш, святкаванне ў гэтым годзе будзе масавае. Калі напружаная обстановка такая, я выступала за інший формат, не вулічный. Это же День воли. И я за то, чтобы было все для людей и только для нас. Моя прапанова сустрэцца з сям'ёй і азначыць гэта ў сямейным коле. Збору вялікай колькасці людзей у адным месцы сёлета могуць не дазволіць нават простыя ж пандэмічныя абмежаванні. Хоць у выпадку усебеларускага народнага сходу прыхільнікаў Лукашэнкі такіх абмежаванняў не ўводзілі. Юлія Цяльпук, Белсат. Пандемии все скукожились. Усю інфармацыю пра Дзень волі заахвочваю чытаць і шукаць у нашым тэлеграм-канале. А эфір працягне праграма «Размова», госцем якой будзе старшыня руху за свабоду Юрый Губарэвіч. На яго думку, нават калі людзі не выйдуць на вуліцы бліжэйшым часам, нічога не скончыцца. Пра гэта ўжо неўзабаве, а ў студыі працаваў Кірыл Смяглікаў. Добрага вам і спакойнага вечару. Заставайцеся з Белсатам.